Настя, давай сегодня мы с тобой еще раз замацуем такую тему, как родных зоўнікаў. Так? Падчас падрыхтоўкі да цэнтралізаванага тэсціравання выпускніца гімназіі нумар 3 Анастасія Жаўнерык да кожнага прадмета ставілася асабліва адказна, крок за крокам удасканальваючы свае веды. Хіба што па беларускай мове ў гэтым сэнсе дзяўчына авансам зрабіла сабе палёгку, стаўшы абсалютным лідарам рэспубліканскай алімпіяды. З самага дзяцінства ў мяне ўдала шлі мовы: беларуская, руская, потым і ангельская, матэматыка і фізіка. Гэта было неяк складана для мяне, тому што вырашаць нейкія задачы, я лічу, што, мабыць, у мужчынскага полу гэта накладней атрымліваецца. Ва ўступнай кампаніі дзяўчына паказала бліскучы вынік – 400 балаў з 400 магчымых. Па англійскай мове і грамадазнаўстве набрала на ЦТ па 100 балаў, плюс 100-бальны атэстат і залік аўтаматам 100 балаў па беларускай мове, як пераможцы рэспубліканскай алімпіяды. У нас школа з паглыбленым вывучэннем ангельскай мовы, але я рыхтавалася і з рэпетытарамі, якія шмат чаго мне далі. І сама я таксама рыхтавалася, але без сваіх настаўнікаў я, мабыць, не змагла б атрымаць такія вынікі. Сваю паспяховую выпускніцу педагогі гімназіі характарызуюць як адказную і мэтанакіраваную асобу з лідарскімі рысамі. Вельмі адораны, таленавіты, мэтанакіраваны быў вучань. Умее адстаяць свае погляды і пры гэтым не пакрыўдзіць свайго субяседніка. Заўсёды гатова прыйсці на дапамогу. Кругагляд настолькі шырокі, што праца з ёй – гэта адно задавальненне. Сёння, стоячы на парозе самастойнага жыцця, Настя адчувае цвёрдую ўпэўненасць у заўтрашнім дні. З такімі вынікамі ўступнай кампаніі яна ўжо можа лічыць сябе студэнткай факультэта міжнародных адносін Белдзяржуніверсітэта. Дзяўчына паставіла мэту стаць юрыстам-міжнароднікам. Я хочу атрымаць добрую прафесію, добрую адукацыю і стаць у будучыні юрыстам, але праз некалькі гадоў я бачу сябе чалавекам з вышэйшай, спадзяюся, адукацыяй, гатовым да новых здзяйсненняў. І што немалаважна, да новых здзяйсненняў менавіта на карысць сваёй краіны, адзначае Анастасія Жаўнерык. Марыя Кобец, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».